Усіх гостей сустрэлі жывыя гукі фартэпіяна. А адразу пасля прысутных запрасілі на лекцыю пра водары ад прафесійнага парфумера з музея пахаў «Нос». Мы супрацоўнічаем з музеем недзе з мая. Першы праект у нас быў на музейную ноч, і з гэтага часу у нас сталі сяброўскія стасункі з гэтым цудоўным музеем. Таксама мы плануем разам зрабіць праект у рамках інклюзіўнага праекту, які зараз у нас рэалізуецца пры падтрымцы гранта прэзідэнта Рэспублікі Беларусь для слабавідушчых людзей. Асноўная частка вечара была прысвечана працы над аромадыфузарамі, якія можна прыстасаваць потым у любым пакоі, каб у доме прыемна пахла. Пасля майстар-класу госці пакаштавалі лавандавую каву. Сегодня все посвящено лаванде. Такие ароматы называются солифлор, когда они посвящены одному ингредиенту, и в парфюмерии этот ингредиент обыгрывается. И мы будем делать композицию на основе лаванды, добавлять к ней другие ингредиенты, составлять парфюмерную формулу для аромадиффузора. Каждый, конечно, составит под свое настроение свою формулу. И дальше уже эту парфюмерную композицию он нальет в свой аромадиффузор, загадает желание и заберет с собой. Падчас вечара ўсе госці мелі магчымасць уявіць пахі вершаў Якуба Коласа. Падняўшы шкляную колбу, можна было адчуць водар дуба, грушы, хвоі.